Беларуская гімназія была адчынена 1 лютага 1919 года. Але што выклікала гэта адчыненне? У 16 годзе, як Вільня была акупавана немцамі, немцы дазволілі адчыняць беларускія школкі. 1 лютага 1919 года была адчынена беларуская гімназія. У гімназію запрашаліся розныя вучні. Самае цікавае, што гэтая гімназія стала працаваць, будынак далі, стала працаваць у базілянскіх мурах. Так набіралі і беларусаў, і не беларусаў. Калі паглядзець гэтыя архівы, я знайшоў шмат знаёмых прозвішчаў. Напрыклад, Наталья Арсеньева. Шмат было настаўнікаў, адданых, працавітых. Тыя самыя Чарняўская, жонка Гарэцкая, Гарэцкі, розныя іншыя настаўнікі. У 30-м годзе, здаецца, годзе прыйшоў у гімназію працаваць Барыс Кіт. Дырэктарам доўгі час быў Астроўскі, Радаслав Астроўскі, і ў час вайны ён ужо быў дырэктарам, які потым узначаліў Беларускую цэнтральную раду. У гімназіі, у гэтых паперах я знайшоў пра нашых віленчукоў, пра знакамітах, з якімі мы ўжо сустракаліся, новае пакаленне, Кароль, Леванід, Луцкевіч і Леванід, і Луцкевіч, Юры. Яны былі таксама прыкладам у вучобе для гімназістаў. Палітыка была адна. Трэба было узгадоўваць нацыянальна свядомых беларусаў. І ўсе настаўнікі гэтай мэце службы. Гімназія працавала 25 гадоў, з 19 па 44 год. І яе уклад у развіццё беларускай культуры, наогул грамадства ацэнілі як прыхільнікі беларусаў, і самі беларусы, так і ворагі. Створаная там атмасфера беларускага патрыятызму узнікла толькі дзякуючы тым, которые працавалі там. Пасля амаль паўвекавога перапынку аднаўленне беларускае школьніцтва ў Вільні стала натуральным працягам адраджэння Беларусі. З 1991 года на факультэце славістыкі Віленскага педагагічнага універсітэту была адчынена катедра беларускай мовы, літаратуры і этнакультуры, на якой распачалі падрыхтоўку будучыя віленскія беларускія настаўнікі. Па ініцыятыве кіраўніцы катедры Лілеі Плыгаўкі у 1992 годзе пачалі дзейнічаць пачатковыя беларускія клясы ў школе нумар 13, а таксама былі створаны сярэднія клясы ў школе нумар 17, што на Звярынцы. Неўзабаве, у 1995 годзе яны былі злучаныя ў новую, першую Вільні, 12-гадовую беларускую школу нумар 68, кіраўніцтва якой прыняла спадарня Галіна Сівалава. Цяпер гэтая школа носіць ганаровае імя генія беларускай культуры Францішка Скарыны. Трэба сказаць вялікі дзякуй сённяшняй беларускай сярэдняй школе нумар 68, што гэта менавіта гэтая школа узняла тую колішнюю традыцыю існавання нашай гімназіі і ўвяла у наш ужытак гэты дзень 1 лютага як дзень гімназіі. У гімназіі імя Францішка Скарыны навучаюцца не толькі этнічныя беларусы. Сваіх дзяцей сюды прывозяць і літоўцы, і палякі, і татары, і рускія. Навучальная установа гасцінна расчыняе дзверы як для аўтахтонаў, так і для эмігрантаў. Для мяне было вельмі важна, каб мой сын вывучыў беларускую мову. Калісьці, калі я вучылася ў школе, беларуская мова пачыналася толькі з 5 класа ў Беларусі. Мы прыехалі з Англіі ў гэтым годзе, то мы вырашылі, што беларуская мова вельмі важная для яго будзе ў жыцці. У Цімура, майго сына, беларускі пашпарт таксама, таму лагічна, што ён павінен ведаць беларускую мову.
Ужо некалькі год запар вучняў літоўскай установы адукацыі з беларускай мовы і навучання ўсё большае. 2 гады таму упершыню за амаль чвэрць стагоддзя існавання адноўленай беларускай навучальнай установы ў літоўскай сталіцы колькасць навучэнцаў тут стала большай за 200 чалавек. Летась гэты рэкорд быў пабіты. Пакуль што у нас такая тэндэнцыя на павелічэнне. Мы растем. Памятаю верш, который вучылася, которых я ще навіть не ведаю, але вучылася у беларускай школе некалі у тым веку. І прынамсі до 4 класы я яго вывучыла. Гей наперад, покуль сэрца б'ецца, рвецца на прастор. Годзе млець у паняверцы, гей да сонца, гей да зор. Хай бацькі стагналі учора, шлі на той свет без пары. Сёння ў нашай моцы гора, мы жыцця гаспадары. Дык наперад, покуль сэрца б'ецца, рвецца на прастор. Годзе млець у паняверцы, гей да сонца, гей да зор.